Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий». У студії Олеся Ушакова і головне сьогодні. Бюджет 2019. На сумесном посяджении выконкама и сессии депутатов районного совета затверждены основный финансовый документ района. Наши дети. Головная елка в области прошла у Молодежни. У складе гоноровых гостей ее наведу губернатор Минской области Анатолий Саченко. Креативный подход выкладчики и вучни установ адукации Молодежинского района до Нового года шукали креативные варианты у оформления интерьеров. Бюджет 2019 на сумесном посяджении выконкама и сессии депутатов районного совета затверждены основный финансовый документ района. Проект бюджета формировался на основе базового сценария экономичного развития и грошово-кредитной политики нашей краины. Основные артикулы расходов будут накированы на развитие социальной сферы и выконание державных программ. Затверждены и прогнозные показчики социально-экономичного района на 2019 год. Основная увага усіх субъектов господарения повинна быть накирована на повеличение экспорту товаров и послуг и притягнение замежных инвестиций на чистой основе. Присутные послухали информацию об стане медицинской допомоги населенству региона и плане работы Молодежинского районного совета депутатов и его органов у новом годе. Быть здоровыми и не хвореть. Пациенту и медперсонал Молодежинской дзіцячай больницы повіншаваў з надыходзячым Новым годом и колядными святами старшыня райвыканкама Юрий Горлов. Разом з ім завіталі ў лячэбную установу и артисты централизованной клубной системы. Тему працягне наш корреспондент. Новый год усе стараются сустракаць дома, побач з самымі блізкімі і роднымі людзьмі. Толькі жыццё на тое яно і жыццё, каб уносіць розныя карэктывы, часам зусім непрадбачаныя. У Молодежинской дзіцячай больніцы перад студзеньскімі святамі лячэнне атрымлівалі 85 дзяцей і падлеткаў, але навагодні настроі медперсаналу і пацыентам падаравалі прадстаўнікі мясцовых улад на чале з кіраўніком раённай вертыкалі Юрыем Горлавым і артысты цэнтралізаванай клубнай сістэмы. Каб для дзяцей час у больничных палатах праляцеў хутчэй, у асобным пакоі на днях установят новый сучасны тэлевізор. Такі падарунак уручыў глава района калектыву і пацыентам больніцы. Зразумела, не абышлося без навагодняга віншавання, вясёлага прадстаўлення сказачнымі героямі, Дзедам Морозам і Снягуркай. Дзеці і дарослыя закружыліся ў карагодзе, а Баба Яга і Фунтик правялі вясёлыя розыгрышы і конкурсы. Добрыя эмоцыі дзяцей і належныя умовы для іх лячэння дапамагаюць усім пацыентам хутчэй ісці на папраўку. Да і навагодні антураж у больніцы медперсонал стварае кожны год адпаведны. Больница была реконструирована в 2011 году. Сюда было поставлено самое современное оборудование. Мы являемся вторым уровнем перинатальным. Мы оказываем помощь не только нашим деткам, оказываем помощь детям с близлежащих районов. Это Воложин, Мязель, Желейка. У нас есть реанимационная бригада, созданная на базе детской больницы, которая выезжает на помощь в другие районы. Работают здесь высококлассные специалисты, коллектив здесь замечательный. И я думаю, что все, кому так вот здесь была необходимость побывать в наших условиях, они, я думаю, оценили не только комфортное пребывание, но и высококвалифицированное. Пациентов с инфекційнымі захворваннямі Дзед Мароз са Снягуркай віншавалі ў палатах. Ніхто не застаўся без салодкага падарунка і ўвагі. І зусім не бяда, што падрыхтаваныя на садаўскія і школьныя ранішнікі навагоднія касцюмы сёлета апрануць не выпала. Наперадзе шмат новых святаў, а візіт гасцей, хаця і быў непрацяглым па часе, але настрой палепшыў усім надоўга. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, МКТВ. У Новый год з надзеяй 2018 ўжо перагарнуў апошнія старонкі сваёй гісторыі. Як азначыў старшыня Молодежинскага райвыканкама Юрый Горлов, напрыканцы года мы не толькі падводзім вынікі работы ў калектывах, але і узгадываем асабістыя дасягненні, думаем пра перспектывы. 2019 год, он будет по-своему особый. Почему? Потому что все-таки к году малой Родины добавляется еще такое широкое, глубокое понятие, как благоустройство территории именно там, где мы с вами проживаем. И я считаю, что как минимум каждый житель нашего района от мала до велика должен посадить дерево
Вот, должен украсить ту территорию, где он живет, где он работает, куда он ходит в школу, куда он ходит в детский сад. Следующий год у нас тоже определен яркими событиями. Это и как 75-я годовщина освобождения нашей страны Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. И ряд событий, которые нам с вами предстоит встретить, предстоит с ними работать. Вот, поэтому я хотел бы пожелать каждому жителю нашего района самое главное крепкого здоровья, чтобы все были здоровы, счастливы, чтобы все нашли в 2019 году то, чего не удавалось сделать ранее. Вот, чтобы 2019 год приносил удачу, чтобы 2019 год был таким, может быть, для кого-то и отправной точкой в дальнейшую жизнь, особенно для наших маленьких детишек. Поэтому счастья всем, здоровья, успехов и благополучия в наступающем году. С праздником вас, с Новым годом и Рождеством! Звонкий смех, счастливые вочы, сотни хлопчиков и дзяўчынак. Галоўная елка в области прошла у Молодечни. В складе гоноровых гостей є наведу губернатор Минской области Анатолий Сашенко. Далей падрабязна. Яркое и веселое новогоднее свято – центральная падзея штогадовой республиканской акции «Наши дети». У гэтым годзе удзел у дабрачынным мерапрыемстве прынялі больш за 800 маленьких жыхароў з усіх куткоў Мінскай вобласці. Гости областной елки маюць патрэбу у асаблівай увазе з боку дзяржавы і грамадства. Сярод іх самая адораная и таленавітая будучыня Міншчыны. Я смогла стать победителем областного конкурса исследовательских работ, Республиканской олимпиады «Читатель плюс» и многих международных олимпиад. Вот поэтому меня пригласили сюда на елку. Сюда я попал, потому что я олимпиадник по географии. В этом году я достиг 2-го диплома на республиканском этапе. Также в этом году исполнилась моя мечта, я стал президентом своего лицея. Вот. И уже как представитель своего учреждения образования я попал на вот эту областную елку. Не покидать тых, хто трапіў у складаную жыццёвую ситуацию, такое крэда беларусаў. Детям з малазабяспечаных сямей, сиротам и инвалидам казка патрэбна асабліва, а таму для іх дзверы на свята расчынены широко. Хлопчыкаў и дзяўчынак чакалі десятки пляцовак з інтэрактыўнымі гульнями, фотозонами, квестами, что дарылі наведвальнікам святочный настрой. Дети – это то, что у нас самое дорогое есть. И вот такие акции, такие праздники или акции в преддверии праздника, которые проходят по нашей стране, это здорово. Это здорово. Сегодня мы поздравляем детей и здесь, и в школах. И не дай бог, кто приболел в больнице, дети не должны остаться без внимания. Гоноровые гости разом с юными белорусами стали героями театрализованного казачного шоу. За прыгодами Нового года и его сяброў назирали сотни цікаўных вачэй. Неад'емная традиция областных елок, солодкие подарунки, которые были уручены от кіраўнікоў Мінскага аблвыканкама и Молодеченскага райвыканкама с дапамогай Дедаў Морозаў и Снягурак. Як мы даведаліся у удзельнікаў, уражанні от свята самое лепшее. Мы представляем делегацию Дзержинского района. Мы привезли своих замечательных, позитивных и самых лучших ребят с нашего района на эту сказочную елку. Волшебство встретило нас с порога этого зала. Я первый раз нахожусь на таком мероприятии. Мне очень понравилось. С Новым годом! Ніхто з дзяцей не быў абдзелены навагоднімі падарункамі і сюрпрызамі, а галоўнае усмешкамі, увагай і добрымі словамі. А ў перадсвяточнай мітусні важна памятаць гэта тое, што дзеці чакаюць больш за ўсё і што пад сілу кожнаму з нас. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Наши дети у Новый год прыемна атрымоўваць падарункі, а дарыць іх прыемней удвая. Уже 20 гадоў на тэрыторыі Беларусі пад эгідай прэзідэнта краіны праходзіць дабрачынная акцыя. І ініцыятары стараюцца удзяліць увагу маленькім беларусам, падарыць ім частинку цяпла, павіншаваць з Новым годам і калядамі, прыпаднесці прэзенты.
У рамках дадзенай акцыі дэпутат Палаты прадстаўнікоў Рэспублікі Беларусь Людмила Кананович разам з актывам грамадскага аб'яднання Белай Русі наведала сям'ю, якой выхоўваюцца 3 дзяцей. Шматдзетная мама Алена Лысь упэўнена, што галоўны ў выхаваўчым працэсе гэта любоў, тады будучае пакаленне будзе спагадлівым і таленавітым. А таленту сёстрам і брату не займаць. Усе вучацца ў музыкальнай школе і майстэрскі валодаюць инструментами. Семья предоставила гостям махчимость у гэтым пераканацца. Сегодня мы посещаем семьи наших членов Белой Руси. Выбрали эти семьи мы не случайно. Здесь мамы одни воспитывают детей, но дети очень талантливые, дети развитые. Дети стараются получить знания и стать достойными гражданами своего отечества. Падчас дадзенай акцыі ганаровых гостей будуць прымаць яшчэ некалькі сем'яў района, што асабліва маюць патрэбу ва ўвазе. За гады існавання праекта высокімі службовымі асобамі былі наведаны сотні сем'яў, што знаходзіліся ў розных жыццёвых абставінах і сітуацыях, але кожная з іх выказала падзяку за тое, што іх памятаюць і дапамагаюць. Я выражаю вам огромную благодарность за то, что вы проводите такой огромный труд, видите каждую семью. И для вас простой человек – это не человек за гранью, а это просто человек, с которым вы работаете. Крэатыўны падыход, Новы год не толькі радаснае свята, але яшчэ і самае прыгожае. У гэты час упрыгожваюцца вуліцы, кватэры, крамы, дзіцячыя садкі і школы. Асабліва важна прыбраць школу, бо ніхто так не чакае свята, як дзеці. Новы год несе ім жаданыя падарункі, а таксама вакацыі. Выкладчыкі вучні устаноў адукацыі Маладзечынскага района да Новага года шукалі крэатыўныя варыянты ў афармленні інтэр'еру. Мы пабывалі ў адной са школ і вось што ўбачылі. Упрыгожванне класаў і фае – нязменная традыцыя, у якой школьнікі з задавальненнем прымаюць удзел, дапамагаюць з ідэямі. У гімназіі нумар 10 у казку трапляеш адразу пераступіўшы парог. Дэкарацыі горада Маладзечны, які любімы і ў якім добра жыць дзецям. Светлы колер дамоў адлюстроўвае пару года, чысціню намераў і мару. Побач іншыя фотазоны, утульны пакой з комінам, упрыгожаная елка, крэсла-качалка і плед. Родныя і мілыя, менавіта дом у сям'і зараджаюцца каштоўнасці, якія чалавек праносіць праз усё сваё жыццё. З малога ўзросту верыць у казку пра Деда Мороза з паўночнага полюса. Трэцяй фотазоне колеравая палітра надае атмасферу зімовага холаду. Па словах настаўніка выяўленчага мастацтва Алены Сербінай, а менавіта яна з'яўляецца генератарам ідэй, дафармлення школы кожны год падыходзіць па-рознаму. Уже стало доброй традицией. Каждый год мы готовим, наверное, оформляем фойе отдельными фотозонами. Возможно, здесь нет одной общей стилистики. Мы предлагаем нашим гостям, нашим гимназистам, педагогам окунуться в разную атмосферу новогоднего настроения. Задача кожнага педагагічнага калектыву стварыць для сваіх вучняў казачнае і непаўторнае адчуванне самага важнага свята не толькі ў навучальным годзе, але і ў жыцці. З традыцыйнымі варыянтамі навагодніх канструкцый разглядаюцца і крэатыўныя. Гэта фотозона, геометрия формаў и нестандартное каляровое рашэнне. Мы экспериментируем постоянно. То есть мы отошли от какой-то классики. Мы вводим абсолютно новых персонажей, новых героев. Сегодня на этой футуристической зоне вас встречает семейка пингвинов. Яшчэ одна частка у фае, ёй асабліва ганарацца ў школе. Гэта як трызненне. Стыль хатні і утульны, ёлка ў шаліку і цёплым абутку. Ідэя, як і многія іншыя у творчых людзей, з'явілася, так бы мовіць, з космасу. Падрыхтоўка да Новага года не проста школьнае мерапрыемства, а добры момант у жыцці дзіцяці. Святочныя элементы дэкору і каларыстыка перадаюць атмасферу чараўніцтва і добра. Прыгожае, яркае, незвычайнае аформленае фае выклікае цікавасць да таго, што адбываецца ў школе, захочвае да творчасці і навучання, стварае добры настрой. Новогоднюю ноч маладзечынцы змогуць адсвяткаваць на 2 гарадскіх пляцоўках. Па традыцыі масавыя мерапрыемствы адбудуцца на цэнтральнай плошчы. Тут праграма распачнецца ў гадзіну ночы. Забаўляць жыхароў і гасцей горада будуць казачныя персанажы. Адбудзецца тэатралізаванае прадстаўленне, конкурсы, гульні і танцы. Мерапрыемства працягнецца да 3 гадзін ночы. Таксама маладзечніцаў чакае святочны фейверк, які расквеціць неба ў 2 гадзіны ночы. Другой пляцоўкай навагодняга свята стане плошча Старое месца. Пачатак таксама праз гадзіну пасля боя курантаў. Арганізатары абяцаюць навагоднія шоу, цікавыя конкурсы, шмат музыкі, танцевальных хітоў і хараводы. Свята працягнецца да 4 гадзін раніцы. Телеканал МКТБ віншуе усіх маладзечынцаў з Новым годам. Жадае дабрабыту, шчасця і толькі станоўчых навін. Да сустрэчы!